Вакацыі скончыліся. Час на навучанне. Вітаю вас у першай частцы пра лексіку, якая можа спатрэбіцца вам для паступлення ў Польшчу, або калі вы ўжо паступілі. Паступіць достаце на студыя. Далей вучыцца ва ўніверсітэце, студыяваць. Я студыюе, ты студыюеш, он, ona, ono studiuje. My studiujemy, wy studiujecie, oni, one studiują. Was może spotkać такое слово, jak immatrykulacja. Гэта дзень, калі студэнты прыходзяць ва ўніверсітэт і гавораць клятву, а таксама ціснуць руку рэктару. Адбываецца гэта або перад распачынаннем вучобы, або недзе на першым тыдні. Наступнае слово – легітымацыя. У нас бы гэта называлася студак, студэнцкі білет. Навучальны год па-польску будзе рок акадэміцкі. Часткі гэтага года называюцца семестры, семестры. Семестр, першы семестр, другі і так далей. Аднагрупнікаў можна назваць koledzy lub koleżanki z roku, albo osoby z roku. Удачі будучым студэнтам. До сустрэчы у наступным выпуску. Подписывайте, можете поставить подобайку, захаваць.